Прывітанне сябры. Зараз у нас такі троху незвычайны відос прямо з месца падзеяў па гарачых слідах, так бы мовіць. Толькі што я прыйшоў з суду Зміцера Паліенка, які меў адбыцца, але не адбыўся. І там затое адбыўся вялікі пікет, арганізаваны народнай грамадой, нібыта перадвыбарны, але насамрэч у падтрымку Зміцера Паліенкі. Вельмі добра, што туды прыйшло так шмат народу, каля 40 чалавек там было. Дарэчы, сабралася амаль усё мусарское начальство, больш за 10 ціхароў я налічыў. Вось. І я хочу падзяліцца з вами сваімі думкамі з нагоды гэтага працэсу і таго, што сёння адбылося, чаму ён не адбыўся. Як вы ведаеце, суддзя вынесла пастанову аб тым, што працэс Зміцера Паліенкі будзе закрытым. Яго будуць судзіць па 4 артыкулах крымінальнага кодекса, сярод якіх абраза службовай асобы. І менавіта з-за гэтага артыкулу нібыта судовы працэс вырашылі зрабіць закрытым. Значыцца, у яго 4 артыкулы, адзін з іх за самаабарону, остальные 3 як бы выразна палітычныя. І гэта мусіць першы прэцэдэнт, прынамсі на маёй памяці, калі палітычнага зняволенага будуць судзіць закрытым судом. Закрываюць, то бок, суд ад грамадскасці цалкам, ад тых, хто хоча яго падтрымаць, ад журналістаў. Гэта вельмі небяспечны і кепскі прэцэдэнт насамрэч. І я думаю, што гэта адбылося, шмат здагадак, чаму гэта адбылося, але маё меркаванне, безумоўна, у тым, што гэта зроблена для таго, каб Зміцер не змог зрабіць гэты працэс публічнай трыбунай, выказацца, сказаць усё, што ён думае з нагоды гэтай улады, карнай сістэмы, з нагоды сваіх анархісцкіх поглядаў. Канешне, усе гэтыя выдумкі там афіцыйнай версіі не маюць ніякага грунту пад сабой. І перад судом Зміцер выпусціў маніфест, у якім сказаў, што паколькі суд будзе незаконна закрытым, яго пазбаўляюць ягоных натуральных правоў на тое, каб выказацца на свабоднае судовае разбіральніцтва, то ён будзе гэты суд байкатаваць. Адказваецца ад дачы паказанняў, як я зразумеў, не прызнае сваю віну, вядома, і як я зразумеў зноў з маніфеста, хутчэй за ўсё будзе маўчаць. І вось сёння я прыйшоў як журналіст Новага часу і ад сябе таксама падтрымаць Зміцера, і высветлілася, што судовы працэс перанесены нібыта з-за хваробы суддзі. Конечно, я думаю, ніхто не верыць у гэтую афіцыйную версію. Раптоўна суддзя захварэла ў той самы дзень, калі пад судом мінскім гарадском сабралося больш за 40 чалавек. Дарэчы, пікет адбыўся вельмі крэатыўна, там і чорны сцяг быў, і музыка з калонак гучала, все было вельмі класна, менты там просто, нават ім, я думаю, спадабалася. І, конечно, я думаю, што рэальная прычына таго, што суд адкладаюць, хутчэй за ўсё, іх две. Першае, гэта парламенцкія выбары. Калі перад парламенцкім выбарам яўна па бязмежжу асудзіць чалавека па палітычных артыкулах, вядома, гэта будзе ўспрынята вельмі кепска нашымі заходнімі партнёрамі, перад якімі Лукашенко спрабуе трымаць твар. А пасля выбараў гэта будзе ўжо не так востра ўспрынята. Гэта першае. А другое, я думаю, справа ў чым, што паколькі Зміцера Паліенку рэальна вельмі шмат хто падтрымаў, і СМІ увесь час пра яго пішуць, і праваабаронцы выпусцілі заяву там у ягоную падтрымку супраць закрыцця суду. Я ўжо не гавару пра астатніх анархістаў і так грамадскасці, благасферу, так бы мовіць, да? То яны пабачылі, што справа рэальна набывае палітычны абарот, яна робіцца цікавай грамадскай супольнасці, сапраўды цікава, а не толькі там вузкаму колу паплечнікаў. І вырашылі ў сувязі з гэтым, і ў сувязі з гэтым сама гэтая справа, вырашэнне лёсу Паліенкі паднялося з узроўня нейкага такіх мясцовых мусароў, там губазіка нейкага, паднялося на больш высокі ўзровень, магчыма, нават адміністрацыі прэзідэнта, і там проста яшчэ не вырашылі, што з ім зрабіць. Яшчэ, груба кажучы, не напісалі прысуд. Менавіта таму, на той час, пакуль яны там чухаюць рэпу, думаюць, што рабіць з гэтым Паліенка, якраз такі і адклалі гэты суд. Паглядзім, што будзе далей. Зміцеру Паліенка па самым цяжкім з артыкулу 339.3, гэта за самаабарону ад п'янага нейкага быдлоса на лесвічнай клеткі, пагражае да 10 год пазбаўлення волі. Таму, калі ласка, падтрымлівайце Зміцера, пішыце аб ім у сваіх блогах, рэпосціце, стаўце лайкі, распаўсюджвайце інфармацыю, наколькі магчыма шырока, данатце грошы анархічнаму чорнаму крыжу, будуць усе рэквізіты ў апісанні на падтрымку Зміцера Паліенкі, бо пакуль ён сядзіць, трэба і адваката аплочваць, і перадачкі, і ўсё астатняе. Калі, не дай Бог, дадуць тэрмін, то гэта яшчэ таварка і гэтак далей. І, канешне ж, прыходзьце на ягоны суд, бо падтрымка віртуальная, гэта, канешне, вельмі класна, але вось сёння прыйшло, калі ласка, 40 чалавек, не забаяліся, нічога ім не было,
прыйшлі, падтрымалі, паказалі, што нас шмат. Шкада, Зміцер гэтага не ўбачыў сёння, але упэўнены, ён аб гэтым даведаецца ў хуткім часе. Вельмі класна, што так адбылося. Таму, калі ласка, падтрымлівайце Зміцера, заўтра на ягоным месцы можа апынуцца любы з вас. Давайце будзем салідарнымі. Усяго добрага, подписывайтесь на канал Радикс і будьце, і ўсё, карацей, і ставце лайки. Все.